гэта вельмі даўно. Так даўно, што людзі, птушкі і звяры разумелі адзін аднаго. Аднойчы жаўна, гэты чорны дзядзя, падглядзела, як бортнік калоду на высокую хвою пачапіў. Пачакала жаўна, пакуль пчолкі туды меду нанясуць. Падлезла да калоды, яна той дзюбай і туды, і сюды, не можа меду пачапіць. А тады яшчэ ў жаўны доўга языка не было. Ну дык што яна зрабіла? Паляцела па лесе, мядзведзя знайшла. Падляцела, стракоча: «Мядзведь, мядзведь, меду хочаш?» «Хочу». «Пайшлі, я пакажу, дзе меду можна ўзяць». Пайшлі, жаўна паперадзе ляціць, стракоча, мядзведь ззадзі ідзе, лапоча. Прывяла жаўна мядзведзя к той хвоі, а тая хвоя высачэзная, верхалінай, мабыць, неба падпярае. А як я да гэтага меду залезу? Але ж бортнікі вешалі калоды на такую хвою, каб былі сукі, каб залезці можна было. Не бачыш, што ли? Тут сукі. Па суках? Ты дзярыся туды. Падраўся мядзведь на тую хвою. Па суках залез, разварушыў калоду, есць мед. Аж прычмоквае, а жаўна вакол лятае. «Мядзведь, мядзведь, мне трохі меду пакінь». «Добра, пакіну, ке-ке». Ды так той мядзведь прыстроіўся, што весь мед з'еў, нічога жаўне не пакінуў. «Ну добра, — думае жаўна, — я ж табе адпомшчу, пачакажаш ты мне». Зноў падглядзела жаўна, як бортнік другую калоду паставіў яшчэ на вышэйшую хвою. Зноў паляцела жаўна па лесе мядзведзя шукаць. Знайшла. Ляжыць мядзведь, спіць. «Мядзведь, мядзведь, меду хочаш?» «Хочу». «Пашлі, я пакажу, дзе новая калода стаіць». Пайшлі. Прывяла жаўна мядзведзя к той хвоі. «Бачыш, якая добрая калода?» «Ой, дзе ж тая калода? Там ж верху няма. А ты знаеш, колькі там меду?» Палез мядзведь на тую хвою, разварушыў калоду, есць мед. А жаўна тым часам доўгім сваім носам долатам усе сукі на той хвоі начыста паабсякала, а сама паляцела да бортніка. «Бортнік, бортнік, караул! Мядзведь твою калоду цярушыць». Бортнік схапіў вілы: «Браця ты мой! Жонка, граблі, тут усё сяло паднялося мядзведзя ганяць». Бягуць, крычаць, а мядзведь на хвоі круціцца, верціцца, не знае, як злезці, а хваробу, няма ні аднаго сука. Абчапіў мядзведь тую хвою лапамі, ды так і з'ехаў, ды пабег наўцёкі. З таго часу усе мядзведзі сталі касалапыя, а Бог жаўне дараваў доўгі язык, каб яна магла мядок есці.